У регіоні працягваецца вакцинация насельніцтва супраць грыпу. Прышэпкі зрабілі ўжо 18% ад агульнай колькасці жыхароў рэгіёна. Вакцинация на сённяшні дзень самы эфектыўны і надзейны спосаб абароны ад вірусных інфекцій. Яе эфект трымаецца ад 9 до 12 месяцаў. У медустановы паступілі препараты айчыннай і расійскай вытворчасці, а таксама вакцыны з Францыі і Галандыі. Усе прайшлі абавязковы кантроль якасці. Зрабіць прышэпку на платнай аснове можна ў любой паліклініцы па месцы жыхарства. Каштуе вакцына ад 4 до 12 рублёў. Працэдура бясплатная для тых, хто ўваходзіць у групы рызыкі. Гэта школьнікі, людзі з хранічнымі захворваннямі. Па словах спецыялістаў, традыцыйны эпідэмічны ўздым азначаецца напрыканцы студзеня, у пачатку лютага. Аднак ён можа варьірвацца ў 2-3 тыдні. Таму лепш зрабіць прышэпку зараз, каб арганізм паспеў выпрацаваць імунітэт. Чаму гэта эфектыўны метад? Што рызык забалець непрывітога чалавека ў 6 раз выше, чым у прывітых. І вакцынацыя – это надёжна, безопасна и выгодно. Почему это надежный метод? Потому что из 100 вакцинированных где-то 70-95 человек вообще не заболеют гриппом. Остальные, там 25-18 человек, они могут заболеть, но они будут болеть в легкой форме и без осложнений.